Цягам ночы і раніцы Расія ўчыніла масаваную паветраную атаку па тэрыторыі Украіны. Удары наносілі дронамі і ракетамі. Паводле штабу паветраных сілаў ЗСУ збіць ці знядзеіць удалося 478 з 539 БПЛА і 2 з 11 крылатых і балістычных ракетаў. Асноўнай цэлю на гэты раз стала украінская сталіца і Кіеўская вобласць. Мэр Кіева Віталь Клічко паведаміў пра выбухі ў 6 раёнах гораду. Пашкоджаныя жылыя дамы, адміністрацыйныя будынкі і установа адукацыі. Пацярпелі штонайменей 23 асобы. Пад расійскімі ударамі апынуліся таксама Днепрапетроўская і Палтаўская вобласці. Проста цяпер у небе над Украінай працягваюць лятаць беспілотнікі. У некаторых рэгіёнах абвешчаная паветраная трывога. Дональд Трамп і Владзімір Пуцін правялі тэлефонныя перамовы. Размова, са словаў памочніка расійскага прэзідэнта Юрыя Ушакова, цягнулася амаль гадзіну. За гэты час палітыкі абмеркавалі сітуацыю вакол Ірану, Сірыі ды Блізкага ўсходу. Але бадай галоўную тэмою стала вайна ва ўкраіне. Са словаў прадстаўніка Крамля, Пуцін запэўніў амерыканскага прэзідэнта ў гатовасці працягнуць перамовы. Трамп жа, у сваю чаргу, ізноў узняў пытанне найхутчэйшага спынення агню. Пазней перад журналістамі ён даў досыць лаканічную ацэнку вынікаў сваёй размовы з Пуціным. У нас была тэлефонная размова, досыць працяглая. Мы абмяркоўвалі шматлікія рэчы, у тым ліку Іран. А таксама размаўлялі, як вы ведаеце, пра вайну ва ўкраіне. І я гэтым незадаволены, я незадаволены. Не, сёння я ўвогуле не дамогся ў гэтым пытанні ніякага прагрэсу. Упершыню пасля 2020 года Лукашенка скіраваў віншаванне з дзяржаўным святам на імя лідара краіны, якую раней ён называў недружалюбнай. Ад беларусаў і сябе асабіста ён павіншаваў Дональда Трампа з днём незалежнасці Злучаных Штатаў Амерыкі. У тэксце, апублікаваным на сайце прэзідэнт GoBY, праводзіцца цытата, у якой ідзе гаворка пра нармалізацыю стасункаў між Менскам і Вашынгтонам. Разлад, што адбыўся між краінамі, маўляў, не адпавядаў інтарэсам ніводнай з краінаў. Далей у віншаванні Лукашенка выказаў спадзеў на аднаўленне міждзяржаўных кантактаў і на рэалізацыю ўзаемавыгадных праектаў, а таксама шматдзяржаўнай супрацы. Віншаванне Лукашэнкі на адрас Трампа, як і нядаўні візіт спецпрадстаўніка Трампа Кіта Келага ў Менск, пасля якога вызвалілі Сергея Ціханаўскага і яшчэ 13 вязняў, можа сведчыць пра змену стратэгіі Злучаных Штатаў у дачыненні Беларусіі. Такое меркаванне ў эфіры студыі Белсат выказаў старшыня кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ Зянон Пазняк. На ягоную думку, такія захады хоць з аднаго боку і надаюць рэжыму Лукашэнкі уяўнай легітымнасці, але ў перспектыве маюць шанец станоўча паўплываць на лёс нашай дзяржавы. Американцы разумеют этой проблемы. Вот я думаю, что, может быть, протяг. Дай бог, как он был. Для нас это важно. Бо, повторяю, ситуация такая, что просто мы можем стратить державу. А ось уцягивання яе ў міжнародныя адносіны, ў перамовы, ў кантакты, ў інтарэсы сведчыць аб тым, што інтарэс будзе паляпшацца, што яе суб'ектнасць палітычная павялічваецца. Вось мы знаходзімся ў такой сітуацыі, калі у нейкай ступені інтарэсы рэжыма супадаюць з нацыянальнымі інтарэсамі. Дзяржаўнае прадпрыемства «Горадня Азот» і ейны завод «Хімвалакно» прайгралі апеляцыю па аспрэчванні еўрапейскіх санкцыяў у судзе. Падчас разгляду прадстаўнікі кампаніі настойвалі, што не кантралююць выкарыстанне дзяржаваю даходаў прадпрыемства, а прыбытак вытворцы беларускіх азотных угнаенняў не ідзе на фінансаванне асабістых выдаткаў Аляксандра Лукашэнкі. Аднак суд у сваім рашэнні падкрэсліў, што тое, што прадпрыемства прыносіць даход дзяржаве, раўназначна ўмацаванню рэжыма Лукашэнкі. Такім чынам, санкцыі ў дачыненні «Горадня Азоту» і «Хімвалакна» застануцца ў сіле, а кампанію абавязалі пакрыць выдаткі, звязаныя з разглядам справы. Нядаўна адразу Лукашенка прызначыў 29 чыноўнікаў рознага ўзроўню. Разбор гэтак званага кадравага дня зрабіў блогер, аўтар праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович. Ягоныя думкі можна прачытаць на нашым сайце.
Палова прызначаных чыноўнікаў новыя кіраўнікі райвыканкамаў. Перапрызначэнне ў адзін дзень 15 з 139 кіраўнікоў раёнаў выклікала пэўную збянтэжанасць не толькі ў мяне, але і ў самога Лукашэнкі. Ён абводзіў сход дзікім позіркам і пытаўся ў Крутога, што здарылася з папярэднімі, куды яны падзеліся, у гонар чаго ў нас такая масавасць. Кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Крутой, які прадстаўляў новыя кадры, не стаў тлумачыць, што сталася са старымі. Замест гэтага ён адзначыў 3 праблемы, характэрныя для ўсіх рэгіёнаў. Гэта падзеж быдла, уцекі насельніцтва з раёнаў у гарады ды інвестыцыі. Як падкрэслівае Кныровіч, глядзець на гэтае прадстаўленне было сумна. Маўляў, група дарослых людзей, якія ўзмоцнена робяць выгляд ды імітуюць дзяржкіравання. Сёлета ў чэрвені прадпрыемства «Белтэхагляд» выдала амаль 149,5 тысяч дазволаў для транспартавых сродкаў на ўдзел у дарожным руху. Гэта на 14% болей, чымся за аналагічны перыяд летась. Прычым з гэтай колькасці фізічным асобам выдадзена 126 295 дазволаў, а ў чэрвені 2024 года толькі каля 109 тысяч. Рост назіраецца і ў афармленні допускаў для электрамабіляў. Для параўнання, сёлета за месяц яго атрымалі больш як 1500 аўтамабіляў, а летась каля 600. Агулам станоўчая тэндэнцыя ў праходжанні тэхагляду назіраецца пасля ўвядзення ў верасні 2023 года кантролю за яго наяўнасцю пры дапамозе фота і відэафіксацыі. Штраф за адсутнасць пацверджання допуску аўта ў дарожным руху на сёння складае для фізічных асобаў 126 рублёў, для юрыдычных і прадпрымальнікаў 420. Крэветкі замест бульбы пакупнікі сталі заўважаць вялікую і даступную ў цэнах прапанову крэветак у самых розных крамах. Усё гэта на фоне таго, што тая ж бульба застаецца дэфіцытам. Чаму склалася такая сітуацыя, разбіраліся журналісты нашага сайту. Калі задацца мэтай знайсці крэветак, то Е-дастаўка прапануе іх ажно 20 гатункаў, а сетка Грын 27 гатункаў. Галоўны крэветкавы пастаўнік у Беларусь – Расея. Пасля яе ідуць Індыя, Кітай, В'етнам і нават Эквадор. Знайшлі нашыя журналісты і крэветак вытворчасці беларускай кампаніі «Санта Брэмар». Што праўда, крэветкі не беларускія. Сыравіну кампанія Александра Машэнскага закупляе за мяжой. Агулам жа цэны на крэветак у Беларусі вагаюцца ад 23 рублёў за кілаграм за расійскія замарожаныя да 100 рублёў за в'етнамскія, зазначаюць нашыя калегі. Рост крэветкавай прапановы тлумачыцца павелічэннем паставак прадукцыі з Індыі, Кітаю і Расеі. Апошняя праз санкцыі страціла еўрапейскі рынак і таму павялічыла сваю прысутнасць на беларускім. Падрабязнасці ў артыкуле Арсена Рудэнкі. У вялікія выходныя беларусам прыйдзецца абысціся без пікнікоў у лесе. Міністэрства лясной гаспадаркі ўвяло абмежаванні на наведванне праз высокую тэмпературу паветра і рызыку пажараў. Захада не закранула толькі некалькі ўсходніх рэгіёнаў краіны ў Віцебскай і Магілёўскай вобласцях. Абмежаванне на наведванне лесу ўключае забарону на ўезд туды аўтамабілем ды распальванне вогнішча. Парушальнікам пагражае штраф у каля 500 беларускіх рублёў. У выпадку, калі такія дзеянні прывядуць да матэрыяльнай шкоды, аж да 1260 рублёў. Прыгода, што магла абярнуцца горам. У Менску са свіслачы ратаўнікі выцягнулі мужчыну. Ён перабываў за 10 метраў ад берагу і не мог выбрацца самастойна. Пасля першаснага агляду яго шпіталізавалі. Кадры ратавальнай аперацыі вашай увазе. Руку. Видимо, да. Подтяни. Сейчас я сзади дам. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж заклікаю вас падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.